Неўміручы твор класіка беларускай літаратуры Якуба Коласа загучаў па-руску у перакладзе майго сённяшняга суразмоўцы Андрэя Цяўлоўскага. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Андрей Константинович, мы сустракаліся ў нашай праграме роўна 4 гады таму. І, конечно, вось тое, што паслужыла нагодай для новай сустрэчы, пра гэта мы будзем гаварыць, гэта вельмі важная нагода, вельмі цікавая нагода. Але, конечно, мне хацелася б у першую чаргу сказаць, у чым былі напоўнены гэтыя 4 гады у вас у творчым плане, у жыццёвым плане. Стаў вельмі шмат стасавацца з замежнымі краінамі, там дзякуючы якраз такі валоданню мовамі, як і англійскай таксама. Там ужо за апошні час быў з такімі навуковымі і адукацыйнымі візітамі ў Афрыцы, у Азіі, у Індыі. Вельмі цікава, завёў вельмі шмат новых сяброў, вельмі шмат новых уражанняў. Ну і працаваў па большай частцы ўсё ж такі з перакладамі, як заўжды, трохі свае пісалася, трохі друкавалася. У тым жа часопісе «Нёман», бо пішу больш на рускай. Зноў-такі працаваў са сваімі старымі сябрамі, з Дмітраком Марозавым, Міхасём Башлаковым, Міхасём Пазняковым. Можна шмат каго яшчэ пералічыць. Што гэта за камандзіроўкі і што паслужыла асновай для гэтых камандзіровак? Узнікла ідэя не ў мяне, у кіраўніцтва, каб накіраваць туды выкладчыкаў для абмену вопытам, для як гэта афармлялася, стажыроўкі, магчыма, для некай рэкламы, скажем, беларускай адукацыі, каб прывлечь замежных студэнтаў, а таксама і выкладчыкаў да супрацоўніцтва. Ну, дарэчы, вось 2 гады таму першая камандзіроўка такая была ў мяне ў Зімбабве. Паслалі мяне аднаго, так я нават здзівіўся, так нікога там не ведаю. Все, што ёсць, адзін тэлефонны кантакт, па якім я там созваніўся, і мне абяцалі сустрэць у аэрапорце. Ну і там я быў у тэхналагічным інстытуце ў сталіцы Хааре, пазнаёмся вельмі з многімі людзьмі, пасябраваў. Вельмі лёгка было стасавацца, менавіта ведаючы мову. Ну, там літаральна не трэба было выбіраць нейкія тэмы для размовы, мы маглі размаўляць аба ўсім. Аб навуцы, аб эканоміцы, аб матэматыцы, аб электроніцы, аб культуры, нават пра літаратуру там гаворка ішла, пра падабенства і рознасць у нашых і нават і ў музыцы, у паэзіі. І па сённяшні дзень вельмі так цікава гэтыя стасункі развіваюцца. Мы ўжо правялі пару сумесных навуковых канферэнцый. Паўгады таму быў на падобнай стажыроўцы ўжо не адзін, а з групай студэнтаў у Індыі, дарэчы, не ў сталіцы, у горадзе Насік, гэта 200 кіламетраў ад Мумбаі, у гарах, вельмі цікавы прыватны інстытут, вельмі плённа і для сябе, і для студэнтаў шмат цікавага там убачыў у плане культуры. Дарэчы, Індыя – гэта зусім іншы свет. Быў у такім горадзе, які турысты не наведваюць наогул. Там, нават па рэакцыі мясцовых было бачна, што еўрапейцаў там, напэўна, гадоў 100 не бачылі. Усе імкнуліся сфотаграфавацца, пыталіся: ой, сэр, ці можна одно фото, там мае дзеці з вами сфотаграфуюцца. А ваша асноўная работа, чым вы займаецеся, акрамя выкладання? Сфера вашай навуковай дзейнасці? Па-першае, гэта прыборабудаванне, сродкі вымярэнняў, сродкі для навуковых даследаванняў. Працую не толькі як выкладчык, але як навуковец у лабараторыі ў Беларускім нацыянальна-тэхнічным універсітэце. Я прачытаў пра ваш літаратурны клуб ці літаратурнае аб'яднанне. Як яно, так сказаць, называлася? Нагадайце. Палістіх.
Палістых. Вот гэта аб'яднанне літаратурнае створана было пры політэхнічным інстытуце тады. Так ёсць. Я і сёння тут мастацкі кіраўнік. Дарэчы, у адноўленым выглядзе літаральна з мяне яно і пачалося ўжо ў 2006 годзе. Там калісьці, так, у 60-е гады у політэхнічным інстытуце існавала літаратурнае аб'яднанне. Пасля ў 90-е гэтае заціхла. Ужо калі я ў тэхнічным універсітэце працаваў, ужо сам і пісаў, і друкаваўся, і першыя кніжкі ўжо выйшлі. Ініцыятыва ішла не ад мяне, ад іншых людзей, але некаторыя ідэі яны, напэўна, вітаюць у паветры. Узнікла ідэя ў універсітэце ізноў сабраць творчых людзей, пашукаць, а хто штосьці робіць, піша, студэнты, выкладчыкі. Дарэчы, мы не ставілі ніякіх межаў. І быў кінуты такі кліч. Літаральна паперкі былі расклеены па факультэтах, па інтэрнатах. Прыходзьце на першае паседжанне. Аказалася, што не так і мала творчых людзей у тэхнічным вузе. Дарэчы, абсалютна рознага ўзросту, ад першакурснікаў нават да амаль што пенсіянераў прыйшло. Магчыма, не так шмат творцаў, узровень таксама вельмі розны, хаця над гэтым мы якраз і стараемся працаваць. Калі вашы першыя радкі нарадзіліся і якім чынам яны ўвасобіліся ў друкаваныя творы? Пісаць я пачаў досыць позна, можна сказаць. Звычайна пачынаюць у такім падлеткавым узросце. Я ж першыя радкі напісаў ужо пасля таго, як скончыў вуз і пачынаў працаваць. Як працаваць, я пачаў, дарэчы, інжынерам у гарадской клінічнай бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі. Так яно называлася тады. І так атрымлівалася, што чагосьці не хапала, а часу трохі было. Вось, і так на працу ў гэты вольны час тое, чаго не хапала, стаў выкладаць на паперы. Там набралося колькі так радкоў, і пасля яны нейкі час так ляжалі ў стале, як кажуць. Маці выпадкова убачыла гэтыя паперкі, спрасіла, чые гэта. Я кажу, это мае. Яна кажа, а чаму не друкуеш? І пайшоў, дарэчы, спачатку ў часопіс «Нёман», бо пісаў тады на рускай, па-першае. Але сказалі, тут чарга будзе досыць вялікая, а паглядзеўшы на ваш стыль, а не хочаце заняцца перакладам? Далі мне для прыкладу, вось паспрабуйце. Вершы, дарэчы, вершы гэта былі з Мітрака Марозава. Так, вершы я пачытаў досыць складаныя па форме. Гэта быў, па-першае, санет, трыялеты. І вянок санету. Вянок санету гэта было ўжо пасля. Вельмі цікава стала, што вось чытаю, разумею, якая гэта форма, як гэта пабудавана, і бачу ўжо так, як з інжынерным сваім вопытам, ось гэты будынак з радкоў. А вот гэта ўжо, канешне, работа вельмі адказная. Узяцца за Якуба Коласа, за новую зямлю. Это ж першы пераклад, па-моему, быў Сергей Гарадзецкі, так? Так, Сергей Гарадзецкі, 34 год. І вось Андрэй Цяўлоўскі узяўся стварыць поўны пераклад паэмы Якуба Коласа «Новая зямля». Як это ўзнікла жаданне? Дарэчы, імкненне зрабіць поўны пераклад узнікла не адразу. Пачалося ўсё досыць сціпла. Якраз 4 гады таму я атрымаў званок з часопіса «Нёман» ад Наталі Касцюшэнкі, якая якраз па даручэнні Алеся Бадака прапанавала зрабіць нешта новае для часопіса «Нёман». Што маецца на ўвазе нешта новае? Я кажу, напэўна, ўсё ж перакладзена. Я кажу, ўсё ды не ўсё. Калі браць пераклады «Новай зямлі», там вельмі шмат прабелаў. Кажу, як так атрымалася? Я да таго неяк рускія пераклады «Новай зямлі» нават і не чытаў, прызнаюся. Так, кажу, ось ёсць главы, якія лічы, што не перакладзеныя. Вось мы хочам адкрыць гэтыя главы для чытачоў. Вось выберыце там, якія ось 2-3 главы, каб нешта новае зрабіць. Узяўся, зноў перачытаў паэму,
паглядзеў, што ёсць, якія пераклады, паглядзеў, якія, дарэчы, главы. Ну, і спачатку мяне ідэя была досыць простая. Ну так, запоўніць прабелы. Ну так, сапраўды бачу, што паўсюль выкінутыя дзе радкі, а дзе нават і цэлыя старонкі. Ну, можна было зразумець, чаму перакладалася паэма праз, лічы, некалькі дзесяцігоддзяў пасля яе напісання. Большая частка паэмы, значная, ва ўсякай справе, была зроблена яшчэ да рэвалюцыі, таму у 30-е гады ўжо многія моманты былі, скажем так, ідэалагічныя, неправільныя, несучасныя. Ухвальвалася прыватная уласнасць, ухвальвалася заможнасць, зямля. Чамусь былі вельмі шмат дзе выкінутыя і лірычныя адступленні, дарэчы, краявіды, тыя ж, якіх вельмі шмат у Якуба Коласа. Магчыма, таму што перакладчыку было проста цяжка уявіць сябе тое, што бачыў Колас. Магчыма, палічылі гэта не надта важным для сэнсу, ўсё роўна скарочаны пераклад. Па ходзе працы ўсё больш узнікала пачуццё, што я стараюся зрабіць, як заўсёды раблю, паставіш сябе на месца аўтара, адчуўшы як аўтар. Я раблю тое, што не стасуецца з ужо існуючым перакладам. Існуючы пераклад, ён, дарэчы, чытаючы Гарадзецкага, я гляджу, мне ён падаўся вельмі такім плоскім, выхалашчаным. І, дарэчы, ён нават не стасаваўся з мовай Коласа ні па рыфмоўцы, ні па рытміцы. Ну, гэта рытміка не беларускай мовы. Нават, дарэчы, працуючы над ёй, знайшоў пару месцаў, дзе нават у беларускім тэксце пасля 30-х гадоў былі выкінутыя асобныя радкі, але ўсё ж такі ўдалося знайсці, як гэта гучала ў арыгінале. Таму, скажам, тут гэты пераклад на 2 радкі даўжэйшы за кананічны беларускамоўны. Ну вот, конечно, цікава пачуць, як у вашем перакладзе гучаць бессмяротныя радкі Коласа. Давно уж батька жил мечтою разжиться собственной землею и сбросить панские оковы, не знать начальства никакого. Уж если встретит он кого-то, то сразу первая забота – спросить, разведать о землице. Кто продает, какая оплата, насколько много, чем богато, как близко речка или креница. Чем больше служба донимала, тем больше батьку привлекала своя земля, свое подворье. Да сколько шмыкать это горе, свой уголок, где пан не властен. Уж так был мил ему и красен, что наш Михал там жил душою, не зная гнета над собою. Скажите, ласка, вот вы займаетесь перакладам. А каго з наших паэтаў-перакладчыкаў вы маглі б назваць, якія, ну, скажем, так сказаць, беларускую літаратуру распаўсюджваюць па ўсім свеце? Ну, напэўна, Анатолія Авруціна, па-першае, можна назваць. Ну, калісьці, я б сказаў, ну, дарэчы, ўжо няма з намі Браніслав Спрынчан, робіць досыць шмат, хаця больш праз пераклады з іншых моў на беларускую, Міхась Пазнякоў. Ну, але, дарэчы, зараз мне вельмі прыемна было адкрыць новае імя перакладчыка. Я толькі што літаральна на мінулым тыдні даў яму рэкамендацыю ў саюз пісьменнікаў Валерый Прыгоцкі. Ці было ў вас жаданне перакладаць з англійскай мовы ці на англійскую мову? Наадварот, магчыма, можна перакладаць беларускіх паэтаў і на англійскую мову? Ну так, я, дарэчы, трохі перакладаў і нават друкаваў пераклады з англійскай мовы некаторых аўтараў, скажам, Філіпа Ларкіна, Редзерда Кіплінга. Але каб ўсё ж такі пісаць на англійскай мове, як на сёння, я б сказаў, што я недастаткова жыву гэтай мовай. І, можа быць, нейкае пытанне я вам не задаў, якое б вы хацелі, каб я, можа быць, вам задаў і вы маглі адказаць на яго? Бо я чакаў пытання пра мае далейшыя планы. І якраз гэтае пытанне, на якое мне адказаць сёння цяжка, я б сказаў. Не, бывае, мяне пра гэта пытаюць, але я, шчыра кажучы, не ведаю, за што вазьмуся на наступным тыдні, у наступны час. Пакуль у мяне больш-менш пэўныя планы наконт маёй выкладчыцкай навуковай дзейнасці,
Хачу напрыканцы давесці доктарскую, абараніць яе. Што ж, я жадаю вам, каб гэта адбылося, і, канешне, поспехаў у вашай доктарскай дысертацыі і у вашых выкладчыцкіх справах і ў вашых, канешне, падарожжах. І нагадаю нашым гледачам, што сённяшнім маім госцем і суразмоўцам быў кандыдат тэхнічных навук, паэт, перакладчык Андрэй Цяўлоўскі. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.